Віталочки, мае шаноўныя сябры, паглядзіце толькі, якое прыгожае месца я знайшоў гэтай гульні. Пакуль глядзіце адбіўку, мы пачынаем. Так, як вы зразумелі, гэта недзе там знаходзіцца недалёка ад цэнтра горада і ўсё такое. Я таксама, дарэчы, калі вам гэта цікава, то знайшоў тут сметнік прамысловы, на ім я ўжо таксама быў. Ой, боже, ну, тут у ваду ўвогуле нельга кранацца, бо вада атручаная ў гэтай гульні, ці што? Карацей, мы зараз едзем на новую нашу працу, будзем з вамі будаваць у прамысловай зоне сайлоў, то бок нейкую ёмістасць для захавання ці хранення проста нейкіх рэчаў сыпучых, вадкіх. Карацей, я не ведаю яшчэ. Паглядзім, што ў нас атрымаецца па выніку гэтая праца, але мы ўжо хуценька даязджаем да нашай базы. На чырвоны, давай. Вось, ну ўжо бачыце тут хуценька. Наша першая праца гэта будзе remove topsoil, то бок нам патрэбны бульдозер. Менавіта за гэтым мы сюды і едзем. Так, наколькі я памятаю, мінулы раз ён быў у самым канцы. Давай, зараз ідзе. І зараз ён таксама у самым канцы. Вось тут. Супер. Як заўсёды, мы сюды уходзім, пераносімся на месца нашай працы, вось яно. Дарэчы, трэба гэта прыбраць, кропачку. Так, добра, перанесліся. Вось, усё, маркер зняўся, таму мы проста пачынаем па добрую музыку. Як заўсёды, паехалі. Выдатна, так. Ну, я спадзяюся, больш нам не спатрэбіцца, правда, наш бульдозер, таму он проста адсюль сыходзім. Глядзім на вынік, які атрымаўся. Слухайце, мне ўсё больш і больш. Усё лепш і лепш атрымліваецца рабіць гэтую працу, бачыце? О, няблага. Так, трэба зараз укампактаваць, то бок нам трэба ўзяць наш трапоўшчык. Так, мы на месцы, супер. Трамбоўшчык быў побач. О, не, чакай, гэта пагрузчык. То ўсё не тое. О, вось ён. Тое, што нам трэба. Сюды. Так, ну што ж, працягваем.
Так, нешта ў нас хутенька. А ў мінулы раз, дарэчы, таксама было хутенька, памятаеце, мы там справіліся за нейкую хвіліну, мабыць, паўтары, не больш. Так, зараз нам трэба будзе гэта выкапаць. О, тут плошча ўсё ж такі будзе больш. Плошча больше, значыцца і праца будзе больш. Таму пераносімся на наш склад, саскокваем з трамбоўшчыка, шукаем наш осень стаіць. Вялікі, прыгожы, жоўценькі. Так, пераносімся на месца працы і пачынаем капаць. Цікаво виглядає. Я кажу, стільки гэтую рыдлёўку утрыкнуў. Яно ўсё адразу стало як належыць. Добра. Мы вызвалілі зону. Там нешта нават уже і залілі, я бачу, нейкі бетон. Карацей, нам трэба зараз заняцца гравіем. Так, адпраўляем наш экскаватор на месца, выходзім, сядаем адразу вось у гэты цудоўны прыгажэйшы грузавік і працягваем наше валэнданне узад уперад, толькі ўжо з гравіем на гэты раз. Паехалі.
вось заради 3% прыйшлося ехаць другі раз. Вы разумееце? І такое бывае, ну, нічога з гэтым не паробіш. Добра. Там у нас усё размеркавалася. Так, зараз нам трэба прывезці нешта, правда, сталёвыя бэлькі. Ага, вось яно што. Ну, на гэты выпадак у нас маецца вельмі добрая прылада. Так, і гэтая прылада называецца ман з доўгім прычэпам. Дзе ён? О, вон ён стаіць, чакае нас. Зараз мы на ім адправімся у краму. Там купім усё, што нам трэба, і павернемся на месца працы. Так, па-першае, гэта тут мы можам купіць? Так, мы тут можам купіць. Хіба што тут мы і купім гэта ўсё. Так, зараз мы пад'едзем на жоўценькую зону. Спачатку вось мышку схаваем сюды. Дзе яна тут, гэтая жоўценькая зона? Вось, добра. Так, уваходзім у гэтую краму і купляем усё, што нам трэба. Гэта два кампаненты, гэтых два, гэта 4, 3. Ага. І вось так вось. Спадзяюся, больш ад нас не будуць патрабаваць таго, каб мы сюды ездзілі. Мы ўсё за адзін раз завезем. Так, конечно ж, з пагрузкаю. Правераем выдатна. Просто суперски выглядае. Ну што ж, под добрую музыку мы зараз сабе паставім метку, каб спакойна даехаць, правда? Па GPS-навігатары. Вось, і под добрую музыку паехалі.
тільки поглядіть, кольки всього у нас відбулося. Так. Это ми штуку складаємо сюди. Треба нам їхати за нашим бетоновозом з буслом. Пам'ятаєте, такі є у нас. Так, переносимося одразу у його. Де наш пригоженький? Ось він. Так, видатно, ми на місці. Одразу переносимося на місце праці. І починаємо заливати, короче, всю эту справу багатим толстым слоем бетона. Поехали. Сюди. О, боже мой, боже. Тут я ще вам треба до холєри робити. Давай сюди. Можете прийти тягнути нашого бусла. Розпаковуємо. Перший прийшов. Треба визволити цю зону. Яких стін навіть є. Так, що у нас буде першісне? Першісне – це дах зробити і все ж таки скончити нашу працю з бетоном. Мені подається на бетон. Давайте спробуємо все ж таки скончити, сподіваюся, отримається, а потім вже перейдемо знову на кран.
Так, ну хіба што скончылі, правда, няхай яно там ляпае бетонам гэтым, скончылі я маю на ўвазе вось з будаўніцтвам гэтых сайлаў. Бачыце, гэтая ёмістасць, я вось толькі не ведаю, дзеля чаго яны. Хіба што проста для розных вадкіх сродкаў гэтых далей, карацей, неяк так пакуль што. Добра, давайте зоймемся дахам. Гад, мы хіба што скончылі. Так, мне трэба прыбраць кран. Мне трэба прыбраць... Чакайце. Разабралі. Бяжым зараз у бусла і прыбіраем бусла. Ага, спачатку выключыць бетонавоз і адагнаць яго. А зараз складзем бусла, так? Вось так. О, мы з заказчыкам зараз будзем размаўляць. Толькі не... Гэта сапраўды ўсё? Так, так і ёсць. Цікава, што ў гэтых все ж такі ёмкасцях знаходзіцца. Гэта мне цікава. У бетонных, дарэчы. Каб былі жалезныя, я б так, ці алюмініевыя, не ведаю, як там. Магчыма, гэта было паліва. А тут... Карацей, вельмі цікава. Ну, я ганаруся. Вось гэты праект. Ён аказаўся не толькі цікавым, але і вельмі прыгожым, як па мне, паглядзіць толькі на тое, што мы пабудавалі зараз. А? Проста. Функцыянальна, індустрыяльна. Дзе адсюль? О, бачыце? Супер, проста супер. Я задаволен, вельмі задаволен. Добра, дзякую вялікі за прагляд. Абавязкова падпішыцеся, паставце падабайку ў гэтаму відэо, калі вам спадабалася. Ось. Шарце гэтае відэо паміж сабой, паміж сябрамі. Магчыма, гэта таксама будзе вам цікава, бо YouTube з вялікай цяжкасцю прасоўвае беларускі контент. Ну, на бягучы момант на сёння з Construction Simulator'ам мы скончылі. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Хутка ўбачымся. Да пабачэння.